Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. С упокой с вами. И с Духом Твоим. Любе у Христе Пану, браты и сестры, шчыра кажучы, я не спадзяваўся, што столькі так шмат народу прыйдзе сёння на гэтую малітву, якую мы даволі спантанна вырашылі, што трэба праявіць нашую салідарнасць, быць разам з усімі тымі, хто перажывае гэтыя сумныя часы ў нашай краіне і асаблівым чынам памаліцца за памерлага Рамана Бандарэнку, які стаў чарговай ахвярай тэрору, насілля ў нашай краіне. І цяпер у гэтым месяцы, у лістападзе, каталіцкі касцёл увесь месяц моліцца за сваіх памерлых. Мы ахопліваем іх сваёю асаблівай памяццю, ахопліваем іх малітваю. І падчас гэтай святой імшы мы таксама молімся за нашых памерлых, але асаблівым чынам складаем гэтую найсвяцейшую ахвяру Хрыста, абвечны супакой для Рамана. І сапраўды, сёння не толькі тут, у нашай катэдры, але ў іншых каталіцкіх святынях і нашага горада, нашай краіны, у праваслаўных храмах нашай бацькаўшчыны сёння ўзносяцца малітвы за гэтага чалавека. Мы просім, каб міласэрны Бог адарыў яго ласкаю збаўлення, бо мы, людзі, якія застаёмся на зямлі, для яго душы можам зрабіць толькі адно – маліцца. Маліцца, удзельнічаць у святой імшы, і гэта будзе патрэбна для яго збаўлення. Менавіта з такімі думкамі мы распачнём гэтую сённяшнюю імшу і на яе пачатку узгадаем нашую людскую слабасць, што ўсе мы, людзі, якія маем пэўныя грахі, правіны, слабасці, і папросім, каб добры і міласэрны Бог ачысціў нашыя сэрцы, прабачыў нам нашыя правіны і прыняў гэтае наша маленне. Спавядаюся Богу ўсімагутнаму і вам, браты і сёстры, што саграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна, таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог усімагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Молімся. Спрадвечны Божа, ты ўчыніў, што твой адзінародны сын перамог смерць і ўзышоў на неба. Учыні тваіх слуга удзельнікамі яго перамогі над смерцю, каб яны маглі вечна бачыць цябе, свайго стварыцеля і збаўцу. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, твайго сына, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі мудрасці Саламона.
безразважныя ад прыроды ўсе людзі, у якіх няма ведання пана. З бачных дабротаў яны не могуць зразумець таго, каторы ёсць. Гледзячы на творы, яны не пазнаюць творцы. Але агонь, ці вецер, ці хуткае паветра, ці кола зорак, ці гвалтоўную ваду, ці нябесныя свяцілы яны палічылі багамі, якія кіруюць светам. Калі ў зачараванні хараством яны палічылі багамі гэтыя рэчы, няхай спазнаюць, наколькі лепшы іхні пан, бо ён, першастваральнік хараства, стварыў іх. Калі людзі здзіўляліся іх моцы і ўздзеянню, няхай па іх зразумеюць, наколькі той, хто іх зрабіў, больш магутны за іх. Бо праз веліч і хараство стварэнняў па аналогіі пазнаецца іх творца. Аднак меншая віна такіх, бо яны, магчыма, заблукалі, шукаючы Бога і жадаючы знайсці Яго. Бо яны жывуць сярод ягоных твораў, даследуюць і пераконваюцца ў прыгажосці таго, што бачаць. Але зноў жа і ім нельга дараваць. Бо калі здолелі столькі спазнаць, каб магчы меркаваць наконт свету, чаму не змаглі найперш знайсці яго гаспадара? Гэта Слова Божае. Нябёсы авяшаюць Божую славу. Небесы обещают Божую славу. Небесы обещают славу Божию, про справу рук их рассказывая небосхил. День дню оповядая слово, ночь ночи открывая веды. Небесы овешают Божью славу. Няма мовы и няма слов, але чуется и голос. По всей земли расходится и гук, и до межев сусвету словы ихния. Для солнца там шатер у них. Небесы овешают Божию славу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Вы простыцеся и подымите головы ваши, бо наближается откупление ваше. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан с вами. Чытанне святога Евангелля паводле Лукі. Хвала табе, Пане. У той час Ісус сказаў сваім вучням: «Як было ў дні Ноя, так будзе і ў дні Сына Чалавечага.
Ели, пілі, жаніліся, выходзілі замуж да таго дня, калі ўвайшоў Ной у каўчэг. І прыйшоў патоп і знішчыў усіх. Таксама было і ў дні Лота. Ели, пілі, куплялі, прадавалі, садзілі і будавалі. Але ў дзень, калі Лот выйшаў з Садомы, праліліся з неба агонь і сера і знішчылі ўсіх. Так будзе і ў той дзень, калі з'явіцца сын чалавечы. У той дзень, хто будзе на даху, а рэчы ягоныя ў доме, няхай не сыходзіць узяць іх. І хто будзе на полі, таксама няхай не вяртаецца назад. Узгадайце жонку Лота. Хто паспрабуе захаваць жыццё сваё, той загубіць яго. А хто загубіць яго, той ажывіць яго. Кажу вам, у тую ноч будуць двое на адной пасцелі. Адзін будзе ўзяты, а другі застанецца. Дзве будуць малоць разам, адна будзе ўзята, а другую пакінуць. У адказ сказалі яму: «Дзе, пане?» А ён сказаў ім: «Дзе мёртвае цела, там збяруцца і грыфы». Гэта слова Пана. Хвала табе, Христе. Дорогие браты и сёстры, мы ведаем, што калі Христос жыў на зямлі, калі ён навучаў апосталаў, калі ён прапаведаваў людзям пэўныя справы, звязаныя з Божым валадарствам, гэтаму прысвечана большасць яго пропаведзяў, большасць яго навучання, Езус выкарыстоўваў розныя вобразы і сімвалы. І сёння мы пачулі Евангелле, у якім Езус, разважаючы пра пэўныя справы, пра пэўныя рэчы, разважаючы пра дзень, можа, заканчэнне свету, мы так яго называем, узгадвае пэўных постацяў і пэўныя падзеі старога запавету, Ноя, Лота, што падкрэслівае тое, што гэты дзень прыйдзе нечакана. Увогуле, справа канца свету – гэта справа вельмі шырокая. Кожны, хто спрабаваў даваць нейкія інтэрпрэтацыі, то мы ведаем, што заўсёды памыляўся, ніхто не мог ніколі не вылічыць дня, даты. Як сказаў Христос, ані дня, ані гадзіны ніхто не ведае, і ніякая матэматыка, фізіка, ніякая іншая дысцыпліна не здольная гэтага зрабіць. Але таксама гэтыя словы, якія мы пачулі ў Евангелі, адносяцца і да кожнага чалавека. Той дзень, калі душа пакідае цела чалавека, той дзень, які мы называем словам смерць, ён заўсёды прыходзіць нечакана. Нават тады, калі чалавек у старэйшым узросце прыкаваны да ложка, доўгі час хварэе, яму цяжка, яму складана, усе разумеюць, што непазбежна ўжо блізкая смерць, але калі яна наступае, то той момант усе кажуць, што ён наступіў нечакана, бо мы не спадзяваліся, можа, ў гэтую хвіліну. Напэўна, сёння нас у гэтай святыні збірае вельмі сумная падзея, якая звязана з жыццём нашай краіны, нашага грамадства. Гэта чарговая ахвяра тэрору, чарговая ахвяра насілля. І калі Раман сказаў гэтую сваю фразу, якая ўжо разляцелася па ўсіх сацыяльных сетках, «Я выходжу», і ён, напэўна, не мог зразумець, што вось яго гэты выхад, і гэта і будзе той момант, калі душа пакіне цела, момант, калі ён стане перад Господам. Сапраўды, гэта справа, якая павінна нас нейкім чынам заахвоціць задумацца пра наше ўласнае жыццё. Бо так, мы, калі разважаем смерць чалавека, калі мы нейкім чынам узгадваем памерлага чалавека, то ёсць як бы два такія напрамкі нашых адносінаў, праявы нашай любові да таго чалавека, які пакінуў гэты свет.
Бо заўсёды нам хочацца штосьці зрабіць, нам заўсёды здаецца, што мы, можа, было замала любові, можа, не хапала якой-небудзь увагі, і мы хацім гэта нейкім чынам жадаем кампенсаваць, таму мы робім, можа, пышнае пахаванне, робяцца прыгожыя помнікі, там робяцца цэлыя ландшафты на могілках, але ўсё гэта патрэбна нам, людзям, якія застаёмся тут на зямлі. Бо такім чынам мы праяўляем, можа, сваю сувязь з гэтым чалавекам, і наша памяць пра памерлых людзей, яна вельмі важная і вельмі патрэбная. Але для таго, хто ўжо адышоў, для яго душы павінна быць малітва, у якой мы просім, каб добры Бог прабачыў пэўныя правіны, слабасці, грахі, бо, напэўна, усе мы людзі, напэўна, не адзін з нас, нават калі хтосьці з нас скажа, што я святы і паднімі руку, то, напэўна, то ўжо будзе першы грэх, які мы называем словам гардыня. І таму мы збіраемся сёння на малітве за Рамана. І сапраўды, можа, ёсць такая добрая справа, што няма нічога дрэннага, што Бог не пераўтварае ў дабро і для яго душы. Колькі ёсць гэтай малітвы і ў каталіцкіх храмах, і ў праваслаўных храмах, колькі людзей за яго заносіць свае малітвы на месцы, дзе адбылася гэта жудасная сцэна на этой плошчы пераменаў і ў іншых месцах. Але таксама для нас, якія застаёмся на зямлі, нагода заўсёды падумаць пра тое, што так, нас таксама такі момант, ён напаткае калісьці нечакана. І ці будзем мы гатовымі на такую сустрэчу з Богам? Што для гэтага трэба? Для гэтага трэба не так і шмат. Па-першае, гэта сапраўды вера ў Бога, любоў да Бога, прыняцце Божага аб'яўлення, прыняцце Божага збаўлення, прыняцце той ахвяры Хрыста, якую ён здзейсніў на крыжы, калі памёр за збаўленне ўсіх нас і ўваскрос для нашага збаўлення. Па-другое, это выкананне у нашым жыцці Божага закону, Божых запаведзяў. А Божы закон і Божая запаведзь – гэта сапраўды маральны падмурак, які дапамагае нам заставацца заўсёды чалавекам у кожнай сітуацыі, хоць можа здавацца, што гэтыя запаведзі як бы забароны, яны забараняюць штосьці рабіць, а сучасны свет увесь час кажа пра тое, што нам патрэбна свабода, але менавіта Божыя запаведзі вучаць нас карыстацца гэтаю свабодаю, калі мы чуем «не забівай», «не украдзі», «не чужалож», «не пажадай», нічога, што табе не належыць, і іншае, але гэта не азначае, што Бог абмяжоўвае нас, і што гэтыя забароны, яны робяць чалавека нейкім чынам невольнікам, наадварот, мы робім свой выбар. І таму галоўнае для кожнага чалавека, нават тады, калі чалавек яшчэ не знайшоў сваю сцяжынкі да Бога, калі ён знаходзіцца ў гэтым пошуку, мы ўжо шмат разважаем пра тое, што голас Божы, які ёсць у сэрцы кожнага чалавека, это сумленне, якое як бы не было, але ну заўсёды будзе свярбіць і падказваць чалавеку, калі ён робіць штосьці дрэннае, хоць ён можа і не разумее гэта, але ўсё роўна гэты голас гучыць, але ўсё роўна ў кожнай сітуацыі застацца чалавекам, быць добрым чалавекам. Гэта ёсць вельмі важна, таму што калі мы станем перад брамою вечнасці, то адсюль, з гэтага свету, мы з сабою не забяром нічога. І ну ўсё застанецца тут, на гэтай зямлі, але калі наша душа стане перад Божым судом, то там будуць толькі нашыя ўчынкі. Там будзе чалавек адказваць, якім ты быў, якім было тваё сэрца. Ці яно было напоўнена любоўю, ці яно было напоўнена тымі цнотамі, тымі маральнымі якасцямі, ці можа ў ім была зайздрасць, ненавісць, злоба. Это вельмі важна, бо сапраўды быць чалавекам, асабліва сёння, это нелёгкая, это складаная справа. Мы сёння з жахам назіраем, і ўвесь свет назірае з жахам, што адбываецца ў нашай краіне. Мы вельмі шмат, кожны дзень мы молімся аб спыненні таго насілля, якое ёсць, але мы, можа, бачым сёння, што замест спынення яно яшчэ больш павялічваецца, з'яўляюцца новыя ахвяры. Мы ўсе ускалыхнуліся ад таго, калі даведаліся, як збілі Рамана, але калі даведаліся, што ён памёр, колькі было жалю, болю ў сэрцы чалавека, ні адзін адэкватны чалавек не застаўся абыякавым.
аніякавым да гэтай падзеі, хаця ну хтосьці па-рознаму можа гэта ўспрымаць, але мы ўсе разумеем, што забойства, насілле гэта дрэнна, гэта зло, але таксама мы памятаем словы Хрыста, які захвочвае да прабачэння, а нам ўсё цяжэй і цяжэй гэта рабіць. Я вельмі часта з апошнім часам, размаўляючы з людзьмі, чую ту фразу, што я не магу, мне складана маліцца, асабліва наследаваць Хрыста ў словах «маліцеся за ворага ў вашых, ойча, прабач ім, бо яны не ведаюць, што чыняць, калі Езус памірае на крыжы, яму больна, яму сплывае кроў, ён моліцца за тых людзей, якія зрабілі яму гэты боль». Але менавіта такая малітва, яна можа ўмацаваць нас. У тым, каб мы ніколі не здабылі ў сваё сэрцы такія якасці, як ненавість, злоба, такія, як жаданне помсты, можа, зайдаць, іншыя. Бо, сапраўды, гэта вельмі важна ў любой сітуацыі застацца чалавекам, чалавекам з вялікай літары. Я таксама, разважаючы пра пэўныя справы, нават пра справы, якія адбываюцца ў нашай краіне падчас такіх пэўных малітваў, мне Бог, напэўна, дае нейкія такія рэчы да зразумення, але далёка не кожную рэч можна зразумець адразу, на гэта патрэбны нейкі час. І, напрыклад, мы разумеем, што ўся эта сітуацыя, аб'ектыўна, яна з'яўляецца дрэннай, гэта зло, але якім чынам, мы ўжо таксама шмат разоў разважалі пра гэта, якім чынам яна салідарызавала наша грамадства, якім чынам мы ўбачылі, хто ёсць хто, у каго ў сэрцы ёсць сапраўдная любоў да чалавека, сапраўдная любоў, якая не шукае сваёй выгады, сапраўдная любоў, якая жадае добра для ўсёй краіны, для ўсіх жыхароў, для ўсіх нас. І дзякуючы гэтай сапраўднай любові, чалавек адчыняе дзверы сваёй кватэры і запускае абсалютна незнаёмых яму людзей. Бо ў іншым, больш спакойным часе мы гэтага не робім, мы нават баімся дзверы адчыніць таму, хто нам патэлефануе, пазвоніць, даруйце, у дзверы пастукаецца, мы спытаемся, хто, чаго, як, а тут забігае 20-30 чалавек і даецца ім нейкі прытулак, гэта вялікая салідарнасць, але гэты чалавек наражае і сябе на небяспеку. Мы бачым, сапраўды, вот это такое, можа, аб'яднанне нас як нацыі, але я заўсёды задаю пытанне, але чаму вось такія добрыя рэчы патрабуюць нейкага моцнага штуршка, нейкага моцнага выпрабавання? Чаму толькі тады, калі наступае ліхая, цяжкая гадзіна, мы пачынаем нейкім чынам мабілізавацца. Я ўзгадваю, можа, нейкія гістарычныя моманты, калі была другая сусветная вайна таксама, як людзі мабілізаваліся, як людзі дапамагалі адно аднаму, калі фашысцкія карацелі хацелі знішчаць людзей, як яны хавалі адны другіх, як хавалі ў сваіх падвалах габрэяў, каб іх не расстралялі, каб іх не знішчылі. Але чалавек ведаў, што калі толькі даведаюцца, што ў яго ёсць гэтыя людзі, расстраляюць, заб'юць, але людзі не баяліся, яны праяўлялі гэты гераізм. І сёння наша грамадства таксама напоўнена гэтым гераізмам, і нам трэба маліцца вельмі шмат, каб мы гэта захавалі. Каб мы захавалі вот гэтыя чалавечыя адносіны адны да другіх, вот гэтыя сяброўскія, добрасуседскія адносіны, якія сёння пануюць, гэта і ёсць праява любові адно да аднаго. Любові. Хоць нам увесь час мы бачым, пробуюць навязаць нейкую ненавісць, нейкую злобу, нейкі раскол, каб нас сталкнуць, што вы маеце розныя погляды, але наадварот, гэта аб'ядноўвае людзей розных канфесій. Мы, можа, сёння не задаём пытанні, што нас раздзяляе, якія ў нашы погляды на пэўныя дагматы веры, але мы здольныя маліцца разам, мы здольныя, можа, больш часу праводзіць разам, і нехай гэта здольнасць, такая добрасуседства, такая вот здольнасць любові будзе ў нас заўсёды, не толькі ў такія ліхія і складаныя часіны. Это ўсё вельмі важныя рэчы, на якія, можа, хоча звярнуць нам сёння ўвагу Раман, за якога мы молімся. Бо ён ужо стаіць там, перад Божым тронам. Ён, як і іншыя ахвяры, якія загінулі за свае, можа, перакананні, за свае погляды, за жаданне бачыць нашу краіну і наш народ шчаслівымі. Яны загінулі, аддаўшы сваё жыццё, можа, нават яны не чакалі, яны, можа, не мелі нават такога намеру, але яны сталі гэтаю ахвярай,
за щасливую будучыню для ўсіх нас. І нам трэба, можа, глядзець на гэты прыклад і маліцца за іх як найбольш, просячы ў Бога патрэбныя ласкі, але таксама маліцца за нашу краіну і за наш народ, бо гэта малітва робіць нас моцнымі. Гэта малітва робіць нас вытрывалымі. Гэта малітва дае нам сілу прайсці праз гэтае выпрабаванне. Выпрабаванне, якое сёння, ну, можа, такі доўгае, можа, нам парою здаецца, што яно нам не пад сілу, але так, як Христос нёс свой крыж, ён таксама падаў 3 разы. Ён цянул гэты крыж і падае, ён зацяжкі. Раз, але падняўся, другі раз падняўся, але калі мы уважліва глядзім за тым, як апісвае нам Святое Пісанне і апокрыфы, вот это несенне крыжа, то Христос на пачатку нёс крыж сам, на яго ўзвалілі гэты крыж. Ён трошачку прайшоў, бо гэта было выпрабаванне, так як і ў нас. Быў пачатак, было выпрабаванне, нам было цяжка, складана, гэтыя першыя акты насілля, пабоі, гэтыя першыя інфармацыі пра тое, што адбываецца ў вязніцах, пра гэтыя катаванні, пра зневажанні людзей. Для нас гэта быў пэўны шок, але ішлі, рабілі пэўныя крокі, але было далей цяжка, і так як Христос, ён паваліўся пад цяжарам гэтага крыжа. Падышоў нейкі Сымон з Цырэны, нават яго Святое Пісанне называе словом «нейкі». Ён не быў знаёмым чалавекам, мы вельмі мала інфармацыі маем пра яго, але яму ўвогуле змусілі, каб ён дапамагаў несці крыж Єзусу, і мы сустракаем ўжо вот эту адзін аднаго, пачынаем адзін аднаму дапамагаць, пачынаюцца тыя акты салідарнасці, мы ідзём далей. Христос і 3 раз падаў пад цяжарам крыжа. Это азначае, што кожнае выпрабаванне, яно нелёгкае, але мы заўсёды здолеем яго несці, бо на гэтым крыжовым шляху мы сустракаем адзін аднаго. І разам у гэтай салідарнасці мы заўсёды можам прайсці праз любое выпрабаванне ў жыцці, праз кожнае выпрабаванне, і выйсці з яго чалавекам, сапраўдным чалавекам. Сёння, можа, мы не разглядаем адзін аднаго з пункту гледжання веры, хоць мы знаходзімся і ў храме, але перш за ўсё трэба быць чалавекам, напоўненым любоўю, дабрынёю, добразычлівасцю, салідарнасцю, падтрымліваць адзін другога. Калі бачыш, што камусьці дрэнна, і ты зробіш яму гэты добры ўчынак, ён не будзе ад цябе адняты. Але гэта менавіта той скарб, з якім станеш перад брамай неба. Мы, можа, пра гэта не задумваемся, і нам не трэба лічыць гэтыя ўсе нашыя добрыя ўчынкі. Гэта зробяць за нас, калі мы станем перад гэтай брамай. Галоўнае, каб мы сапраўды ніколі не паддаліся на спакусу і не напоўнілі сваё сэрца якой-небудзь ненавісцю. Каб мы не паддаліся спакусам і не напоўніліся зайздрасцю. Каб мы не паддаліся спакусам і не напоўніліся злобай. Бо Христос заўсёды казаў: «Зло добром перамагайце». Якім бы моцным і страшным не было зло, яго можна перамагчы толькі добром. Калі мы адказваем злом на зло, то, на жаль, мы праяўляем пэўную слабасць. Хаця, ну, все людзі слабыя, мы гэта дасканала разумеем. Таму мы асабліва молімся аб гэтыя цноты для нашага народу, для нашых людзей, каб мы умелі гэта захаваць і прайсці, памятаючы, што Христос нават памёр на крыжы, але пасля смерці было хвалебнае ўваскрасенне. Амен. Скіруем наші супольныя малітвы да Бога Айца Усімагутнага, які ўваскрасіў свайго Сына Єзуса Христа, і просім Яго аб спакоі і вечным збаўленні для жывых і памерлых. Молімся за святы касцёл, каб малітвы і ахвяры яго дзяцей выпрошвалі Божую міласэрнасць для свету. Цябе просім. Молімся за Беларусь, каб настала у ёй спакой, справядлівасць і правасуддзе. Цябе просім. Молімся за нашага арцыпастыра, арцыбіскупа мітрапаліта Тадэуша Кандрусевіча, аб Божым благаслаўленні для яго
і просім Бога паспрыяць хутчэйшаму яго вяртанню ў Беларусь. Цябе просім. Молімся за дарагіх нашаму сэрцу памерлых, асабліва за тых, хто аддаў сваё жыццё для шчаслівай будучыні нашай краіны, асаблівым чынам за Рамана Бандарэнку, каб Бог прыняў іх да свайго нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб Хрыстус дазволіў нам калісьці прабываць разам з ім у яго валадарстве хвалы. Цябе просім. Божа, які прабачаеш нам нашыя грахі, выслухай малітвы, якія мы ўзносім да цябе за ўсіх памерлых вернікаў. Учыні, каб дзякуючы тваёй міласэрнасці яны атрымалі прабачэнне і сталі ўдзельнікамі твайго збаўлення. Праз Хрыста, Пана нашага. Браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усімагутны. Міласэрны Божа, глянь ласкава на дары, якія мы ахвяруем табе за душы тваіх слугаў. И як даў ім ласку хрысціянскай веры, дай так самай узнагароду за тое, што яны жылі згодна з ёю, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды ўсюды табе складалі падзяку, Пане, святы Ойча, усімагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. І ён адзін прыняў смерць, каб нас усіх выбавіць ад смерці вечнай. І сам аддаў сваё жыццё на крыжы, каб усе мы маглі жыць з табою навекі. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем цябе, з радасцю усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усімагутны, неба і зямля поўныя хвалы тваёй. Сапраўды, Божа, ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім цябе, асвяці гэтыя дары расою духа твайго,
каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Ісуса Хрыста. І ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Умяшчаем смерць тваю, Пане Ісусе, вызнаем тваё воскрасенне і чакаем тваё прыйсця в хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне твайго сына, ахвяруем табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад табою і служыць табе. Пакорна молім цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, прысутным сярод нас біскупам Юрыем і ўсім духавенствам. Памятай пра слугу твайго Рамана, якога ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь яму, які стаў праскрос падобным у смерці да твайго сына, таксама ўдзельнічаць у яго ўваскрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў тваёй ласцы адышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча твайго. Просім цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі цябе праз сына твайго Ісуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, табе, Божа Ойча всемагутны, у єднасці Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, так, як навучыў нас Ісус Христус. Ойча, Твоя, я буду ветер.
просім цябе, пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя. Дапамажы нам у міласэрнасці тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Пане Ісу Хрыста, ты сказаў апосталам тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла твайго, і будь ласкавы, згодна з тваёй воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Амінь. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вамі. І з духам тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, баранку Божы, які бярэш на сябе грахі і свет, падары нас супакою. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, до мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа.
Яких мы принесли тебе гэтую ахвяру. У сакраменте хросту ты дал им удел у твоим житті. Дозволь им так само удельничать у вечной радости. Праз Христа Пана нашага. И на завершение этой святой мши я хочу подяковать усім за супольную молитву, за вашу присутность, за то, что вы отчули у своем сердце этот голос, который сказал вам прийти сюда, вы почули эту потребу. И я щиро дякую за эту молитву. Я дякую усім, кто разом сегодня пребывал в этой святыне, а тут были не только рима-католики, а так само представники греко-католической супольности, начали с отцом Алексеем. Я бачу наших сябров православных, бачу наших сябров из протестантских супольностей, которые прибыли сюда, как просто быть разом. Мы бачим это невероятный дух нашего народа, и мы молимся, как мы умели заховать это одинство, едность, солидарность. Мы, как католический костел, выступаем супроть хлусни, але захочуваем до життя у правде и сумленного життя. Мы выступаем супроть насилия у любым его прояве, супроть гвалту, катаванню, супроть принижению человечей годности. Мы выступаем за пошану, повагу и любовь до кожного человека. И мы об этом молимся. Сегодня, подчас этой святой мши, бо эта имша, на якой мы собрались, она была специфичной имшою об вечный супокой для Романа, який вось только-только стал ахвярой и одышел с этого свету. Але мы, як и каждый день, так и сегодня в молитве я заохвочиваю и прошу об такой молитве за всех тех людей, которые терпят сегодня, терпят боль, которые, может, находятся у больницах. И, может, не только они стали ахвярами какой-то несправедливости, але так само и те, кто терпит от разных хвороб, от коронавируса, который сейчас так само пануя всюду, как мы охопливали своей молитвой, бо наша молитва иногда помогает нам позднее здійснять эти иншие добрые учинки и полюбить иншего человека. Мы так само особливо молимся за тех людей, которые сегодня находятся в вязницах. Подея апошней недели, это уже было как бы вершиней, кольки людей знову кинули у вязницы, дали им эти присуды разные, але мы так само звертаем увагу, что, саправды, ну, кветки,
нашей нации опинаются за кратами, и нам треба молиться, молиться об ласку витримки для кожного человека, молиться, каб саправды мы умели заховать вот эту добрыню, якую покуль что никто не сумел разбурить, знищить у сердцах наших людей, бо наша молитва – это наша сила. Я прошу об такой молитве. А добрый Бог, и Он здесьнит. Як казав Христос, там, где двое альбо трое збираються у ім'я моє, там я сирот їх, і нас сьогодні трошечку більше, чим двоє альбо троє, нас навіть і не четверо у гэтай катедры, у гэтай святині. Христос єсть. Напевно, Ён може зробити так, що всі ми одразу будемо щасливими, може зробити так, що це все раз і все, ну, але може трошечку треба нейкий момент пройти нейкого випробування, пройти праз нейкое терпіння, каб уметь доцінити певні речі, певні справи. Ми так само охоплюємо молитвою кожного чоловіка, кожного громадянина нашої країни. Я хотів би так, завершаючи гэтую святу імшу, так само переказати слови привітання і благословлення, а так само слови спочування, особливо сім'ї, близьким, спочилого Романа, його сябрам, знайомим, від нашого митрополита, який прочитав про те, що буде сьогодні у нас гэтая імша, і літерально недавно зусім він потелефонував і каже, від мене так само слови привітання, не можу бути фізично з вами, але духовно я буду злучатися, і він духовно лучиться у гэтай молитві, наш архіпастир, який не може приїхати у нашу країну. Це так само одна з форм терпіння, бо терпіння фізичне, але є і терпіння психологічне, тому ми так само молимося за усіх тих людей, особливо молимося об эту ласку моці, сили духа для тих, хто подвергається репресіям, за студентів, яких звольняють з навчальних установов тільки за те, що вони мають інші погляди, хоча формулювання можна робити інші, які завгодно. За тих людей, яких звольняють з праці, тільки за те, що вони думають інакше, хтось хоче вислужитися. Молимося і за тих, хто хоче вислужитися в цій ласку розуміння, уміння відрознювати добро від зла. Бо це наша молитва, вона потрібна кожному чоловіку. Бог створив кожного чоловіка на свій образ і подобенство. А першородний грех, ця перша непослухмяність Богу, вона учинила, що зло увійшло у життя, тому кожен потребує цієї молитви. Я прошу і заохвочую об цій молитві. І, дорогі, бережіть себе. Бережіть себе, своє здоров'я, свої нерви. Перажыце, наколькі гэта магчыма, бо сапраўды вы самыя цудоўныя людзі на свеце, якіх я толькі калісьці бачыў, сустракаў, бо як нават у нашай святыні, на нягледзячы на тое, што і вірус, зараз можа трошачку трэба і дыстанцыю захоўваць, мы все в масках, я здымаю, бо трошку ёсць ад нас адлегласці, это сацыяльнае, але все роўна вы прыйшлі сваёй прысутнасцю, хоць это сумная нагода, але вы асветлілі гэты храм. Не ведаю, ці вы адчулі гэты дух, які пануе тут. Можна сказаць, адчулі ці не? Адчуваецца дух, таму што вы прыйшлі сюды з любоўю, а гэты дух любові мы адчуваем нашым сэрцам, і нехай ён будзе з намі кожны дзень нашага жыцця. А цяпер прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Нехай імя Пана будзе благаслаўлёна. Допомога наша у імені Пана. Нехай усіх вас благословить Бог усімагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідіце у супакоі Христа.